Бітва за ўраджай на паламанай тэхніцы. Чаму сілавікі пашырылі рэпрэсіі ў гэтым месяцы і як козы маюць дапамагчы беларускай эканоміцы выйсці з піке. Цягам наступнай гадзіны самая важная і цікавая падзея ўторка. Я Ледзь Залеўскі, вітаю спадарства і запрашаю паставіць лайк нашай трансляцыі. Як зрабіць гэта бяспечна, глядзіце ў апісанні відэа, бо тады болей людзей пабачыць навіны па-беларуску і без цэнзуры. Першыя 100 тысяч тонаў ячменю ўжо ў зернасушыльных комплексах. Дзяржаўная прапаганда паказвае ўборачную кампанію як бітву за ўраджай, насуперак нестабільнаму надвор'ю. Але ж дзякуючы дакументам КДК і Генпракуратуры, злітым рабочаму руху, мы даведаліся, што прынамсі летась праблемы ствараў не клімат, а сістэмны крызіс у кіраванні ды тэхніка, якая не заводзіцца, гарыць або гніе ў чаканні рамонту. Высновы дзяржаўных кантралёраў у матэрыяле Юліі Цяльпук. Азімы ячмень першым трапляе пад малацільны механізм камбайна. Беларускія механізатары выпрабоўваюць тэхніку, рапартуюць дзяржаўныя медыі и спадзяюцца на святароў. Перед тем, как приступить к жатве, по традиции прямо на старте освещают технику. Бо тэхніка слабое звено вынікае з афіцыйных дакументаў, якія мы атрымалі ад рабочага руху. Летась 30 ліпеня у самае жніво на полях Генпракуратура рапартавала Савету міністраў. На Гомельшчыне 62% камбайнаў не прайшлі дзяржтэхагляду. На Віцебшчыне 28% и 18% у Магілёўскай области. Где основный злом? Это некачественные отечественные детали, которые призваны заместить импортные аналоги, то есть пресловутое импортозамещение. Детали выполняются некачественно, и в принципе техника во многих случаях приезжает к потребителю, к покупателю уже в неисправном состоянии. И в документах это отчетливо прослеживается. Прадпрыемствам галіны загадвалі зніжаць дэфектнасць тэхнікі на 10% штогод. Дакументы сведчаць, што прынамсі ў 23 годзе дэфектнасць расла. Напрыклад, на МТЗ на кожны новы трактор прыпадала адная паломка. На Амкадоры 7 з 10 новых адзінак мелі няспраўнасць. Рабочы рух распавядаў пра такія факты. На 11 новых комбайнах ООО «Гомсельмаш» из 28 выявлено 23 неисправности. 23! Канструктарскія недапрацоўкі прыводзяць да загаранняў. Паводле Генпракуратуры, з 19 да 23 года згарэла 285 машынаў і больш як палова з іх ад кароткага замыкання. Не вызначаецца прычынная сувязь паміж крыніцай загарання і магчымымі эксплуатацыйнымі недахопамі або вытворчымі недапрацоўкамі. Спецыялістаў заводаў-вытворцаў не прыцягваюць да правяранняў, не праводзяць адпаведных экспертызаў. Адсутнічае належнае ўзаемадзеянне паміж міністэрствамі надзвычайных сітуацыяў, сельскай гаспадаркі, прамысловасці, а таксама вытворцамі тэхнікі і арганізацыямі, што яе эксплуатуюць. Кіраўнік рэжыму загадвае, каб набывалі менавіта айчынную. У лісце камітэту дзяржкантролю да Лукашэнкі 1,5-гадовай даўніны напісана, што даручэнне мінімізаваць імпарт не выконваецца. Уласцівая айчынным вытворцам няспрытнасць, звязаная з вырабам і пастаўкай прадукцыі, а таксама вышэйшы кошт беларускай тэхнікі, стымулююць спажыўцоў да набыцця імпартных аналагаў. Міністэрства прамысловасці прапанавала выдаткаваць 2,5 мільярды рублёў на мадэрнізацыю прадпрыемстваў машынабудаўнічага комплексу ў 24-26 годах. Потому как на белорусских предприятиях проводят данные мероприятия, можно писать книги по коррупции на самом деле, потому что сколько бы денег не выделили, пока согласуют, пока сделают проект, это пройдет огромное количество времени, и данная модернизация будет уже не актуальна. Ва ўнутранай дакументацыі чыноўнікі прызнаюць, што менавіта ад тэхнікі абсталявання залежыць беларускі ўраджай. В Беларуси существует такая система, которая по сути своей, она мало того, что там коррупционна, то, что она построена на лжи, на насилии, она абсолютно неэффективна с точки зрения экономики. Лукашэнкаўскія СМИ падкрэсліваюць, што на палі выйшла 95% тэхнікі і ў прыватнасці 7 тысяч камбайнаў. Юлія Цяльпук, Белсат. Зато айчынны гандаль упэўнена дэманструе рост. Што праўда, адмоўны. Пры гэтым купляць беларускае не хочуць ані беларусы, ані замежнікі. Нацыянальны статыстычны камітэт публікуе несуцяшальныя лічбы. Сальда вонкавага гандлю няўхільна падае, ды яшчэ ўражальнымі тэмпамі. Тэму працягне Валера Руселік.
За год мінус амаль мільярд долараў США. Белстат апублікаваў свежыя звесткі пра вонкавы гандаль таварамі за першыя 5 месяцаў гэтага года. Агулам адмоўная сальда складае ўжо мінус 2 мільярды і 600 тысяч долараў. Калі зусім на пальцах, то гэта азначае, што Беларусь купляе за мяжою больш, чым туды прадае. Это создает дополнительные риски. Какие? Дело в том, что мы покупаем тоже там какой-то товар за границей не за белорусские рубли, а за какую-то иностранную валюту. То есть это может быть российские рубли, может быть доллары, ну или даже там евро. Хотя сейчас евро уже в меньшей степени, там, допустим, китайский юань. И эти валюты, естественно, в Беларуси не производятся. Між тым, само па сабе адмоўная сальда гэта яшчэ не трагедыя, супакойвае аўтар праграмы «Оптымум» Андрей Махоўскі. Яго можна кампенсаваць, да прыкладу, продажам паслугаў, інвестыцыямі альбо крэдытамі. З'ява для айчыннай эканомікі звыклая. Іншая рэч – абвал рахунку бягучых аперацыяў, то бок сумы на агул усіх грошай, якія прыходзяць у краіну. Кампенсоўваць адмоўная сальда папросту няма чым. Дефицит вот этого счета текущих операций по итогам первого квартала только был, он просто подается с запозданием, его считают с запозданием и поквартально. Он был 2 миллиарда долларов. Это, ну как бы на минуточку, это 11% белорусского ВВП. Это на самом деле, вот это на самом деле очень много. Пры гэтым прадаваць беларускія тавары ўсё складаней не толькі на рынкі краінаў гэтак званай далёкай дугі, але і ў Расіі, эканоміка якой сёння перажывае таксама не найлепшыя часы. Если мы берем январь-апрель этого года к 2024 году, то мы видим, что сокращение идет и по экспорту и промежуточных товаров, и инвестиционных товаров. Единственная группа товаров, которая продолжает демонстрировать рост, это потребительские товары, в том числе тоже продовольствие. Ну дык і што ж рабіць, калі купляць беларускае, ахвотнікаў усё менш? Второй вариант – это меньше тратить, вот, если вы не можете больше заработать. И, собственно, то есть сокращать импорт. И, собственно говоря, вот именно по этому второму пути, как я понимаю, белорусские власти сейчас и идут. Гаворка, да прыкладу, пра падвышэнне Нацбанкам стаўкі рэфінансавання. Гэтак улады намагаюцца зацугляць спажывецкі імпарт, які толькі за 4 месяцы сёлета склаў 14,5%. І вось тут пытанне. Калі вы нават беларусаў не можете заахвоціць набываць беларускае, то з якога перапуду гэтае беларускае маюць купляць замежнікі? Валер Руселік, Белсат. А тым часам у Александра Лукашэнкі з'явілася чарговая ідэя, як вывесці дзяржаву з эканамічнага піке. Падчас інспектавання Магілёўшчыны былы старшыня Саўгасу традыцыйна шмат крытыкаваў і абражаў. Але знянацку запатрабаваў развіваць у Беларусі казаводства. Марыя Сысоў разбіралася, што беларусам зараз рабіць з гэтым патрабаваннем. Надо идти по максимуму. Если есть момент заработать деньги, надо зарабатывать, занимать рынок. Лукашенко паехаў па гаспадарках Магілёўскай вобласці. Найперш наведаў Магілёўскае дзяржплемпрадпрыемства, дзе каля 4 гадоў разводзяць коз. Як рапартуюць чыноўнікі, з рэнтабельнасцю 25%. Летась прадалі 174 казы. Лукашенко запатрабаваў развіваць казаводства, за год падвоіць паказнікі і раскрытыкаваў усіх за адсутнасць ініцыятывы. Вот он говорит, 1,5 он продал даже больше в Узбекистан. Ну а почему не заниматься этим? Это же, наверное, вы не в убыток продавали? Нет, конечно. И спрос растет, в том числе и в России. Почему не интенсифицировать этот процесс? Казаводства раней не было ў фокусе беларускай сельскай гаспадаркі. Паводле афіцыйных крыніцаў у краіне цяпер налічваецца 48 тысяч галоваў. Гэта амаль на 17% меней, чым 5 гадоў таму. І тое 93% у прыватных гаспадарках. Падобна, што гэта неўзабаве зменіцца. Што праўда, наконт эфектыўнасці задумы у незалежных экспертаў ёсць сумневы. Калі ты спрабуеш абсалютна проста з галавы браць, прыдумляць прыорытэты, і думаць, што гэта неяк там эканамічна пралічана, то гэта так дэманструе, насамрэч, некампетэнтнасць кіраўніка, неэфектыўнасць таго, як выбудаваная сістэма. Это ўвогуле так не працуе. І, канешне, любы праект вось так проста знянацку ўзяты, канешне, большасць з іх будзе правальная. У сістэме Лукашэнкі ўсім прасцей браць пад казырок, ну а што потым будуць неэфектыўнасць, страты і нейкія зноў згубленыя мільёны,
то хто ж за это адкажа? Затым Лукашенко наведаў другую даволі паспяховую гаспадарку. Агракамбінат «Зара» з сярэднюю рэнтабельнасцю каля 7%. Паводле КДК з негатыўнага там толькі некаторыя праблемы з захоўваннем кармоў. Агулам жа ні падзяжу жывёлы, ні пазыкаў перад дзяржавай і банкамі. Лукашенко праінспектаваў мясцовае поле з ячменем і паабяцаў дапамагчы з камбайнамі. Лукашенко любіць фармат сельскагаспадарчага стендапа, калі ён у звыклай, комфортнай для яго атмасферы, усіх там разносіць, хваліць, дае парады, нават калі ў гэтым мала фактычнага і краўнейшага сэнса, але гэта комфортна яму, і гэта дазваляе стварыць некую прыгожую картинку, з аднаго боку прадэманстраваць нейкія поспехі і нешта прыгожае, а з іншого боку, як Лукашенко, маўляў, блізкі да народа. І традыцыйна не ўстрымаўся Лукашенко ад абвінавачвання чыноўнікаў у безгаспадарлівасці. Гэтым разам забярвенне, якое валяецца на палях і ўзлесках Магілёўшчыны, дагубляе эканамічную каштоўнасць. Чтоб 1 сентября по стране не было ни одного бревна, валяющегося на опушке леса. Мария Сысой, Белсат. У Беларусі зноў нарастае хваля рэпрэсіяў. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» сілавікі масава затрымліваюць людзей, якія трапілі ў кадр польскага дакументальнага фільму аб пратэстах 2020 года. Назва стужкі пакуль не ўдакладняецца. Затрыманым выстаўляюць абвінавачанні паводле 342 артыкулу крымінальнага кодексу. Гэта арганізацыя дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак або ўдзел у іх. Імаверна, апошняя актыўнасць уладаў і звязаная з тым, што тэрмін даўніны паводле гэтага артыкулу хутка скончыцца. І пасля гэтага людзей уже нельга будзе прыцягнуць да адказнасці, прынамсі паводле гэтага артыкулу. У Беларусі падобна таксама працягваецца практыка пазбаўлення палітвязняў маёмасці. У вёсцы Пагарэльцы Нясвіцкага раёну на аўкцыёне прадалі дом, уладальнікам якога, мяркуючы паводле звестак, быў поўны цёзка палітвязня Васіля Дземідовіча. Пенсіянера з Нясвіжу, прызнанага КДБ тэрарыстам, неаднаразова судзілі нібыта за зневагу прадстаўнікоў улады і ўдзел у пратэстах. Дом спрабавалі прадаваць ужо 4-й раз. Пачатковы кошт знізіўся з амаль 16 тысяч рублёў да 6. Але менавіта на апошніх гандляваннях нерухомасці нечакана выклікала цікавасць. Два пакупнікі зладзілі сапраўдную бітву ставак. У выніку фінальная цана склала крыху больш за 10 тысяч рублёў. І да падзеяў за мяжой адна з самых вядомых арганізацыяў для назірання за выбарамі ў Расіі – рух «Голас». Пасля 25 гадоў працы афіцыйна абвясціла пра заканчэнне сваёй дзейнасці. Падставаю для такога рашэння стаўся вырак сустаршыні «Голасу» Рыгору Мельканіянцу. 5 гадоў калоніі за арганізацыю дзейнасці арганізацыі прызнаны ў Расіі непажаданай. Тэкст прысуду, вынесенага ў дачыненне Мельяканца, у траўні абарона атрымала толькі днямі. Пасля чаго юрысты прыйшлі да высновы, што ў сувязі з трактаваннем «Голасу» судом крымінальны пераслед можа пагражаць не толькі чальцам арганізацыі, але і ўсім грамадзянам, якія звярталіся па кансультацыю ці юрыдычную дапамогу. Адным з самых прыкметных праектаў арганізацыі была мапа парушэнняў, якая дазваляла фіксаваць выпадкі фальсіфікацыі на выбарах па ўсёй краіне. У Расіі «Голас» двойчы абвяшчалі замежным агентам. Арганізацыя папярэджвае, што перапосты іх матэрыялаў могуць пасягнуць на крымінальную адказнасць. ЗША могуць аднавіць перадачу вайсковай дапамогі ўкраіне ўжо на наступным тыдні. Праз некалькі дзён няпэўнасці і гучных заяваў прэзідэнт Злучаных Штатаў Дональд Трамп пацвердзіў – зброя будзе. Няўжо Белы дом ізноў змяняе свой статус у расійска-украінскім канфлікце, толькі гэтым разам з пасярэдніка у саюзніка Кіева, высвятляў Руслан Ігнатовіч. Падчас урачыстай вячэры з прэм'ер-міністрам Ізраілю Беньямінам Нетаньягу напярэдадні Дональд Трамп нечакана заявіў: Украіна атрымае новую партыю зброі. Мы збіраемся даслаць яшчэ зброю. Мы павінны. Яны мусяць быць у стане абараняцца. Цяпер на іх вельмі моцна нападаюць. Вельмі моцна. Нам давядзецца даслаць яшчэ зброю. Пераважна абарончую, але на іх нападаюць вельмі моцна. У тым хаосе гіне так шмат людзей. Трамп таксама чарговы раз адзначыў, што вельмі расчараваны вынікамі сваёй тэлефоннай размовы з Уладзімірам Пуціным 3 ліпеня. Пасля таго званка у ноч на 4 ліпеня Расія нанесла па Украіне адзін з самых масаваных удараў за ўсю вайну. Каля 550 дронаў і дзясяткі ракетаў.
Аднак яшчэ за некалькі дзён да гэтага на NBC News паведамілі, што ЗША прыпынілі перадачу часткі ўзбраення для Украіны. Гаворка ішла пра ракеты да сістэмаў Patriot, NASAMS і пераносных комплексаў Stinger. Як высветлілася толькі сёння, прычына – перагляд усіх вайсковых даставаў. У Белым доме запэўніваюць, гэта быў звычайны аўдыт. Гэта быў стандартны перагляд, які праводзіць Пентагон у дачыненні ўсёй зброі, усёй дапамогі і ўсяго падтрымання з боку Злучаных Штатаў, усім краінам і рэгіёнам па ўсім свеце, не толькі ў краіне. Калі міністр абароны прыступіў да выканання абавязкаў, ён загадаў Пентагону правесці гэты аналіз, каб пераканацца, што ўсё, што паступае за мяжу, адпавядае інтарэсам Амерыкі. Паводле выдання палітыкоў, частка зброі можа быць размарожаная пасля сустрэчы спецыяльнага пасланніка Трампа Кіта Келага з міністрам абароны ўкраіны Рустэмам Умеравым. Чыноўнікі сустрэнуцца на гэтым тыдні прынамсі 2 разы – у Рыме і Кіеве. Паралельна з гэтым на еўрапейскім кантыненце разгортваецца свой трэк. Францыя папярэдзіла Расею, што еўразвяз рыхтуецца ўвесці супраць Масквы самы буйны пакет санкцыяў ад пачатку поўнамаштабнай вайны. Руслан Ігнатовіч, Белсат. На гэтым тыдні ў Беларусі пануюць залевы. Учорашнія дажджы з моцным ветрам асабліва ўдарылі па Пінску. Мясцовыя жыхары кажуць пра шмат паваленых дрэваў. Найбліжэйшымі днямі залевы пройдуць у розных рэгіёнах краіны. Таксама працягнецца спякота, навальніцы і шквалісты вецер. Сіноптыкі абвясцілі на сераду аранжавы ўзровень небяспекі. Што ж адбывалася напярэдадні? Далей прапановую паглядзець без каментара. І жахліва і прыгожа. У аб'ектыве на сёння ўсё. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Інфармацыйны вечар працягваецца, спадарства чакаюць Белсат онлайн і студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Віталем Бабіным. Добрый вечар. Украіна стварыла пры МЗС управленне несяброўскіх краінаў. У спіс трапіла і Беларусь. Чым будзе займацца? Дэпартамент міжнароднай бяспекі нашай паўднёвай суседкі абмяркуем неўзабаве, а пакуль разам прыглядаемся да публікацыяў з нашай інтэрнэт-старонкі Белсат онлайн. Запрашаю. Чэргі на выезд з Беларусі ў еўрапейскі звяз істотна скарачаюцца. Напрыклад, у кірунку Літвы праз Каменны Лог і Беняконі ў чарзе амаль няма легкавых аўтаў і аўтобусаў, але сітуацыя рэзка змянілася на зваротным шляху. Даўжэй за ўсё даводзіцца цяпер чакаць заезду ў Беларусь. Часам да 15 гадзінаў. Мой калега Алесь Наваборскі пазбіраў інфармацыю з афіцыйных крыніцаў і адпаведных чатаў. На мяжы з Польшчаю чэргі таксама змяншаецца, але ўсё яшчэ застаюцца вялікімі. На пераходзе Берасце-Тэрэспаль з беларускага боку легкавым аўтамабілям даводзіцца чакаць да 32 гадзінаў, з польскага каля 18. Падарожнікі наракаюць на марудную працу беларускіх памежнікаў і рост так званых чорных схемаў, калі дзялкі за немалыя грошы перапрадаюць месцы ў чарзе. Пры гэтым афіцыйныя ведомствы перакладаюць віну адно на адное. Беларускі бок абвінавачвае замежных калегаў у павольным пропуску, а польскія памежнікі тлумачаць затрымкі перакідваннем сілаў на барацьбу з нелегальнай міграцыяй. Перад паездкай варта сачыць за абнаўленнямі і падпісвацца на тэматычныя чаты, дзе людзі дзеляцца новымі звесткамі. Амерыканскі долар у Беларусі працягвае страчваць пазіцыі. На сённяшніх гандляваннях на беларускай валютна-фондавай біржы яго курс знізіўся да 2 рублёў 95 копеек. Гэта мінус 14,5% ад пачатку года. Паводле адмыслоўцаў, гэта яшчэ не мінімальны парог. Тэму прааналізаваў мой калега Сцяпан Кубік. Ключавая прычына – глобальная нестабільнасць, гандлёвыя войны, якія актыўна вядзе ЗША і страта даверу да долара як да надзейнай валюты.
На фоне новых тарыфаў, абвешчаных Вашынгтонам, інвестары шукаюць больш спакойныя рынкі. Паводле фінансавага аналітыка Михаіла Грачова, танны долар выгадны Злучаным Штатам. Аднак у Беларусі сітуацыя можа хутка змяніцца. На думку экспертаў, калі аслабне расійскі рубель, гэта пацягне за сабой і беларускі. У такім выпадку долар ізноў пачне даражэць. Паводле прагнозаў Еўразійскага банку развіцця, ужо да канца года курс долара можа дасягнуць 3 рублёў 28 копеек. Россия з новою сілою працягвае атакаваць Украіну. У сацыяльных сетках людзі актыўна абмяркоўваюць, як рэагаваць на такую пагрозу. Адны сцвярджаюць, што жыхары ўжо стаміліся баяцца і перасталі хавацца пры атаках. Іншыя, што пры такіх маштабных ударах увесь час заставацца ў бомбасховішчы проста немагчыма. Мае калегі са старонкі Belsat.eu пагутарылі з беларусамі, якія сёння жывуць пад абстрэламі ва Ўкраіне і Ізраілі. Тыя распавялі, як адаптуюцца да жыцця пад сталую пагрозу і што дапамагае трываць у гэткіх цяжкіх умовах. У Кіеве, кажа беларуска Алена, прыдатных бомбасховішчаў не стае, з улікам таго, што туды ходзяць далёка не ўсе. У маім доме ёсць людзі, якія ўпершыню выйшлі ў сховішча толькі 3 тыдні таму. Ёсць тыя, хто моцна спіць і калі сцены ў доме трасуцца, але я не з іх ліку. Так што звычайна я і яшчэ 5 бабуль з дому ўвесь час ходзім у сховішча. Набылі ў сэконд-хендзе матрацы, падушкі, паддоны і ўсяго падробязі. Прыбіраем у схованку. У Ізраілі, дзе абстрэлы частка штодзённасці ўжо шмат гадоў, людзі звыкліся да гэткай рэальнасці. Бомбасховішчы прадугледжаныя нават у дамах. Са словаў былога працаўніка СБУ Івана Ступака, сітуацыя ва ўкраіне і Ізраілі аналагічная. Людзі пасля доўгага перабывання ў няспынным стрэсе проста прызвычайваюцца да небяспечных умоваў і адчуванне пагрозы прытупляецца. Падрабязнасці шукайце на нашай старонцы ў інтэрнэце. На саміце БРИКС, які прайшоў у Бразіліі, не з'явіліся ні Сі Цзіньпін, ні Владзімір Пуцін. Гэта адразу зрабіла сустрэчу менш прадстаўнічай і ўзмацніла сумневы у адзінстве гэтага аб'яднання, якое Расія спрабуе падаваць як супрацьлегласць Захаду. Мае калегі са старонкі Belsat.eu прааналізавалі гэтую тэму. У склад БРИКС сёння ўваходзяць 11 краінаў, але погляды ў іх розныя. Частка ўдзельнікаў актыўна крытыкуе ЗША і НАТО. Іншыя падкрэсліваюць, што не настроеныя супраць Амерыкі і не хочуць канфрантацыі. Дадаў напружанасці і Дональд Трамп, які папярэдзіў, што кожная краіна, якая будзе прытрымлівацца антыамерыканскай палітыкі БРИКС, будзе абкладзеная дадатковым мытам памерам 10%. Беларусь таксама хоча граць ролю ў аб'яднанні, але атрымала толькі статус партнёра без права голасу. Лукашенко на саміт не паляцеў, прадстаўляў краіну міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў. Больш падрабязную аналітыку на нашым сайце прапанаваў Макар Мыш. Чаму нават праз дзясяткі гадоў пасля смерці выбітнай паэткі Ларысы Геніюш ейная творчасць не дае спакою лукашэнкаўскім прапагандыстам? Гэтая тэма прагучыць сёння ў студыі Белсат. Запрашаю спадарства. Спадарства, глядзіце студыю Белсат, гэта жывы эфір. Нагадваю вам, што таксама можаце каментаваць гэтае відэа, гэтую трансляцыю. Ну і вось панюшка гэта робіць. Колькі ўжо можна біцца за ўраджай, калі яго можна наўпрост збіраць. Яна рэагуе так на нашу сённяшнюю першую тэму, якую мы прысвяцілі, першыя 100 000 збожжа ячменю ўжо сабрана. Але цяпер мы будзем размаўляць нават не пра Ларысу Геніюш, пра што ўжо так Віталій анансаваў, а пра апошнюю навіну, звязаную з тым, што Украіна прызнала Беларусь не сяброўскай. І з гэтай нагоды у нас таксама ёсць апытанка ананімная ў чаце трансляцыі, таму бяспечна заклікаем вас прагаласаваць. В працэсе размовы з нашым спікерам з Украіны мы будзем спасылацца на гэтае дадзенае. Тым часам у МЗС Украіны ствараюць управленне па недружалюбных краінах. У ганебным спісе такіх краін будзе і нашая. Адпаведны указ, якім зацвярджаецца новая структура ведомства, падпісаў міністр замежных спраў Украіны Андрэй Сібіга. Паводле яго, такія меры адпавядаюць рэаліям вайны і лепшым еўрапейскім і сусветным практыкам. Управленне недружалюбных краінаў будзе займацца супрацьдзеяннем пагрозам з боку Расіі, Беларусі і Паўночнай Карэі. Ці ўваходзяць у спіс іншыя краіны, міністр не ўдакладніў. Узначаліць новае ўпраўленне першы намеснік кіраўніка МЗС Сергей Кісліца.
З допісу Андрэя Сыбігі ў Facebook вынікае, што ў МЗС Украіны больш не будзе спецыяльнага прадстаўніка ў справе Беларусі. Такую пасаду стварылі ў лютым 2024 года. Да лютага 2025 года яе займаў Ігор Кізім, які пайшоў у адстаўку. Сыбіга адзначыў, што з ліку спецыяльных прадстаўнікоў застанецца толькі адзін у пытаннях Афрыкі. У міністэрстве таксама ствараюць упраўленне ў справе санкцыйнай палітыкі, НАТО ды ў іншых кірунках. Ужо зараз з намі на сувязі Максім Пляшко, кіраўнік украінскага цэнтру беларускіх камунікацый. Гаспадар Максім, вітаем, добрый вечар, дзякуем, што долучыліся да нашага эфіру. Вітаю, студія, вітаю всіх людей доброї волі, які нас дивляться, я так розумію, переважно на просторі від Балтики до Чорного моря. Дакладна. В тому числі в Україні. І вітаю вас. Это вельмі добра. Зараз паразмаўляем дэтальней, што в прынцыпе ёсць такая арганізацыя ва ўкраіне, як Цэнтр беларускіх камунікацыяў. Але найперш хацелі б вашу увагу і увагу нашых гледачоў звярнуць вось на гэтую навіну, якая прыйшла з Кіеву, управленне па недружалюбных краінах, якое ствараецца пры Міністэрстве замежных спраў. Гаспадар Максім, на ваш погляд, чым менавіта гэтае ўправленне будзе займацца? Треба передусім розуміти, що Українське Міністерство закордонних справ приводить до реальності організаційної, юридичної ту ситуацію, яка давним-давно склалася з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Я нагадаю, можливо, хтось забувся, що 24 лютого величезна частина російських військ зайшла в Україну саме з подачі Лукашенка, з його підтримки через територію Білорусі. Перші місяці війни сотні ракет летіли саме з території Білорусі. І Україна на парламентському рівні давно визнала Білорусь як соагресора. Саме білоруський режим Лукашенка і білоруську державу в сучасному її вигляді. Це я нагадую. Друге, що треба розуміти, що Білорусь перебуває з Росією в союзній державі. Особливо сильно переплетені їхні військово-промислові комплекси. Сьогодні близько 200 сябри підприємств, білоруських підприємств працюють на російську оборонку. Починаючи від тягачів, закінчуючи системами прицілювання, наведення і так далі. Тобто білоруська економіка плотно включена у війну на стороні Путіна. Відбуваються навчання військові. От восени, зокрема, буде таке військове навчання спільне. Більше того, міжнародні договори між державами в плані військовому навіть не потребують якихось голосувань в парламенті для того, щоб, наприклад, російські війська заїхали в Білорусь. Лукашенку і Путіну достатньо зізвонитися по телефону, і російські війська в будь-якій кількості можуть заїхати в Білорусь. Тому, крім того, Лукашенко підтримує Путіна медійно, наративно, публічно. Він є у всіх сенсах соагресор. Гаспадар Максім, очевидно, але ви самі сказали, уже 3 роки, вже 3 роки, так, триває ця війна, так? Чому тільки тепер? Тому що цей процес йшов змін в МЗС, він трансформувався, і сьогодні вони привели це до якогось єдиного знаменника. Якщо ви хочете шукати в цьому якусь зраду або зміну політики української, то я вас розчарую, цього не буде. Нічого особливого в ставленні України до білоруської демократичної спільноти, до громадства білоруського і до білоруського режиму особливо не поміняється. Робота тільки систематизується. Тому ми чітко в Україні розділяємо для себе білоруський народ і білоруський режим. Персонально, на мою думку, Лукашенко – це є окупант, і його режим – це є гібридна окупація Білорусі, дружнього до нас народу, який нам ментально і історично дуже близький. Тому не зміниться нічого для білоруському напрямку кардинально. А для режима Лукашенко что изменится
у сувязі са стварэннем гэтага ўпраўлення? Я думаю, що для Лукашенка зміниться іміджова історія. Це підкреслить зайвий раз, що він сидить на одній скам'ї, лавці, в українській мові лавка, це скам'я. Він сидить, он сидит на одной скамье с Путиным, и я надеюсь, он будет сидеть в Гаагском трибуналі там. Тому це ставить його просто на один щабель з вбивцею Путіним. Це погіршить його медійну складову, іміджову складову. Спадар Максим, ну, спісы несяброўскіх краінаў так складаюць не толькі ў Кіеве, а ў Мінску гэта зрабілі 3 гады таму акурат у красавіку, і у тым ліку ёсць такія спісы. Як вы думаеце, Украіна там ёсць? Няма там Украіны. Там ёсць усе краіны Еўразвязу. Нема там Украіны. Так, усе краіны Еўразвязу, яшчэ там дадатковыя, вось. І гэты спіс нашмат меншы, дарэчы, чым расійскі аналогі, падобны спіс несяброўскіх. Як вы думаеце, гэты спіс, ён ж не будзе на вашу, мне так здаецца, гэты спіс не будзе ўплываць на нейкія мірныя ініцыятывы, так, пазітыўна. І у тым ліку з Беларусю, напэўна, так. Я разумею, што цяпер так беларуская дзяржава, так. Але ці гэта ёсць дальнабачны крок Кіева? Вы ўдакладнілі, што гэта справа датычна рэжыму Лукашенка, але не народу. Але мне здаецца, што ўсё-такі многія беларусы будуць гэта таксама у тым ліку ўспрымаць праз вось гэтую прызму несяброўскасці, так, што Кіеў гэта прызначыў нас не сябрамі, а не мы. Ну і дзяржаўная лукашэнкаўская прапаганда таксама, мне здаецца, можа выкарыстоўваць гэта дзеля таго, каб яшчэ больш пасварыць нашыя народы. Однозначно, ви сказали правду, так і буде. Лукашенківська пропаганда буде це використовувати на свою користь, буде виправдовувати війну і нагнітати антиукраїнські настрої в Білорусі. Це правда. Ви казали з про іншого те... боку... Пробачте, протягуйте. Відказує нам так. З іншого боку, якщо, наприклад, Лукашенко хотів, були такі тенденції, якщо ви пам'ятаєте, півроку тому, рік, коли він казав, я буду площадкою, майданчиком переговорів і пропонував себе як сваху, якщо ви пам'ятаєте, то таке рішення України, воно позбавляє Лукашенка можливості бути свахою. Вось, палітичне, конкретне наступство. Так. Ну, то бок мірні перемови. Такий винік Лукашенко в цій ситуації з боку Києва, Київ сказав наступним чином, що Лукашенко не буде суб'єктом переговорів, його режим може бути тільки об'єктом переговорів. Тому що, ну, наприклад, для України, я підкреслюю, важливо мати на північному напрямку стабільного прогнозованого сусіда. Наша національна, якби, інтерес вільна, демократична, незалежна Білорусь, зорієнтована на Європу. І разом ми би були дуже сильними, і ви, і ми. Це стратегічна наша, якби, наш стратегічний інтерес. Але ми маємо розуміти, ми боремося, ми як нація, боремося за своє виживання. Ми захищаємо своє життя, свою націю, свій дім. На нас напав кривавий Путін, і у нього є, як я по-русски скажу, может, меня поймут лучше. Помните Шерхан и табаки? Так. Вот. Лукашенко – это табаки. И мы должны называть вещи своими именами. И мировое сообщество, которое вся Европейский Союз, Соединенные Штаты, все, которые нам помогают, они же тоже смотрят на эту ситуацию. Все же прекрасно понимают, что режим Лукашенко есть соагрессор. И это было украинским парламентом еще несколько лет назад принято. То есть мы не можем, понимаете, умываться кровью и говорить, что это Божья роса. Если Лукашенко помогает Путину, если 200 предприятий Беларуси сейчас работают на российскую оборонку, ну мы не будем танцевать и реверансы, мы будем называть вещи своими именами. И сябры белорусы, если ваши соотечественники на земле в Беларуси ходят на работу и делают снаряды или прицелы и получают за это зарплату,
то пусть не опускают глаза. Они же все должны понимать, куда эти прицелы поедут и в кого они будут стрелять. Это надо тоже быть честными, сябры, потому это уже меня чуть-чуть на философию повело. И на эмоции. Но вы тоже должны... Вам тоже надо говорить правду себе самим белорусам. Нельзя постоянно только маслом и так далее. Надо тоже говорить, что часть вашего народа тоже работает на вот эту войну России. Спадар Максим, мы это кажем штодня. Спадар Максима, калі мы кажам вось пра падзел украінскіх уладаў на розную Беларусь, на Беларусь лукашэнкаўскую, то бок дзяржаўную уладу, і на беларускі народ. Тым не менш, раней быў спецпрадстаўнік па Беларусі Ігор Кізім, які займаў таксама пасаду да гэтага як амбасадар Украіны ў Беларусі. І зараз Міністэрства замежных спраў Украіны вырашыла нікога не прызначаць на гэтую пасаду. Ну, калі ёсць разуменне, што ёсць дэмакратычная Беларусь і такі спецпрадстаўнік мог бы выконваць сваю функцию, чаму яго не прызначылі? Расскажу вам, знаю лично хорошо, сябрую с Игорем Кизимом, и наша вся такая суполка в Украине и общественных деятелей, и экспертов, мы все как бы проводим мероприятия, сустрекаемся все, мне даже легче на белорусские слова вспоминать, чем российские. Я очень редко говорю по-русски. Извините, пожалуйста. Ничего, давайте, протягивайте. Так, Кизим был послом. Он очень компетентный. Ой, я, кажется, поплыл. Очень компетентный Кизим в вопросах Беларуси. Очень компетентный. Потом его отозвали, и он был не спецпредставителем, он был послом из особых поручений. То есть это посол, который был как за штатом, он занимался поручениями министра. Он общался и с белорусскими демократическими силами, и с нами, и с разными сторонами. Кстати, вот за его время, когда он был послом из особых поручений, это чуть-чуть ниже ранг, чем спецпредставитель, он вместе с, скажем так, обществом, они разработали стратегию Украины по Беларуси. Она сегодня как бы есть в таком печатном виде, мы ее презентуем, то есть это как стратегия общественных, скажем, людей, которая предлагает украинской власти, вот как надо позиционироваться касательно Беларуси. Там очень много и касательно белорусских демократических сил. У него пенсионный возраст, он просто вышел на пенсию, на заслуженный отдых, это нормально. Сказать, что это понижение статуса или что-то изменится особо, я так не считаю, потому что тот объем работы, который надо было сделать, он сделал. И то бок праца протягивается, фактично. Так, праца протягивает, и особых, я не считаю, что это какое-то понижение статуса, и не надо вам искать в этом зраду. Здесь ее нет. Это есть вопросы пенсии человека, вопросы сделанной работы и вопросы того, что... все. Спадар Максим, дзякуем вам вялікі за гэтую размову, за гэты каментар. Максим Пляшко, кіраўнік Украінскага цэнтру беларускіх камунікацыяў, быў з намі на відэасувязі. Яшчэ адна тэма, на гэты раз эканамічная, адмоўная сальда ў замежным гандлі Беларусі вырасла амаль на $1 мільярд за год. Гэта вынікае са звестак за першыя 5 месяцаў 2025 года, апублікаваных Белстатам. Пра што сведчаць гэтыя лічбы і як яны характарызуюць стан эканомікі ў Беларусі? Мы пагаварылі з аўтарам праграмы «Оптымум» Андреем Махоўскім. Это значит, что мы покупаем больше, чем продаем, на 2,6 миллиарда. Да? Но это само по себе не есть такая как бы большая проблема. В Беларуси, в принципе, всегда было отрицательное сальдо вот этого торгового баланса, потому что мы сейчас говорим о товарах, только товары. Есть еще услуги. Вот это отрицательное сальдо, оно компенсировалось услугами в Беларуси. Сейчас оно не компенсируется, что гораздо более опасно, это то, что у нас, в принципе, торговый баланс по товарам и услугам $800 миллионов.
Ну и это еще не все. Как бы есть еще кое-что похуже, потому что, смотрите, в принципе, вот торговый баланс, даже если товары, услуги, да, вот вы можете компенсировать, государство, страна компенсирует другими разными методами. Там есть такая штука, счет текущих операций. Это, условно говоря, все деньги, которые приходят в страну. Это, ну, что это за деньги? Это иностранные инвестиции, там, это какие-то поступления, которые мы имеем, ну, там, зарплата людям, да, условно говоря, ну вот все эти деньги, там, ну, только без кредитов иностранных государств, это не считается. Вот, так вот, вот дефицит вот этого счета текущих операций по итогам первого квартала только был, он просто подается с запозданием, его считают с запозданием и поквартально. Он был 2 миллиарда долларов. Это, ну, как бы на минуточку, это 11% белорусского ВВП. Это на самом деле, вот это на самом деле очень много. Прям очень много. То есть, если раньше у нас тоже бывало отрицательное торговое сальдо товарами, и оно тоже бывало большим, но его компенсировали за счет услуг раз, за счет инвестиций два, ну и плюс еще за счет кредитов, которые мы могли привлекать. То сейчас вот мы его не компенсируем ни услугами, ни инвестициями. У нас отрицательный дисбаланс 2 миллиарда долларов, 11% ВВП. Вот у нас там любят пугать с Америкой чиновники, типа говорят, а вы американский внешний долг видели? Вот они говорят, да? Так вот там вот этот дефицит счета текущих операций 6%, у нас 11%. Но у них-то есть его чем компенсировать, как бы успешно. А у нас его нечем, потому что кредитов мы не привлекаем. И вот это на самом деле, вот это как бы вот эта штука, это опасная штука. То есть она опаснее, чем сам вот этот торговый дисбаланс, да? Потому что, ну, торговый дисбаланс, в принципе, для Беларуси это более или менее нормально. 2,6 миллиарда это немножко высоковато, но это как бы, ну, бывало и хуже, я бы сказал. Можна я пакуль да навіны, Віталь, зараз да іншых тэмаў пяройдзем, але вось у дагонку пра украінскую тэматыку толькі што стала вядома, што ў Чарнігаве пры гэтым усталявалі і асвяцілі дошку Кастусю Каліноўскаму, так што і сапраўды палітыка Украіны адрознівае, дзе ўлады, а дзе беларускі народ. Мы яшчэ застанемся вось у працяг культурнай тэмы, і ў Беларусі ў самой культурныя ініцыятывы працягваюць сутыкацца з адкрытым ціскам і перашкодамі з боку праўладных медыяў. У Менску, напрыклад, адмянілі літаратурны вечар, прысвечаны Ларысе Геніюш. Вечарына ў гонар выбітнай беларускай паэткі мелася адбыцца 8 ліпеня ў адной са сталічных галерэяў, аднак анонс падзеі прыцягнуў увагу дзяржаўных прапагандыстаў і прарасійскіх актывістаў. Сярод тых, хто распачаў хвалю атак, Азаронак, Гладкая, Гігін і Бондарова. Пад скаванне трапілі і літаратуразнавец Міхай Скобла, які мусіў выступіць на імпрэзе, і галерэя, што асмелілася арганізаваць вечар, і нават сама Ларыса Геніюш. Пасля ціску галерэя выдаліла абвестку пра падзею. На гэта звярнула ўвагу Еўрарадыё. Пісьменніца Ларыса Геніюш з 1937 года ўваходзіла ў раду БНР. Пасля заканчэння Другой сусветнай вайны яе прысудзілі да 25 гадоў зняволення ў лагерах, нібыта за ўдзел у антысавецкай арганізацыі. Памерла выбітная паэтка ў Беларусі. Пасля пачатку рэпрэсіяў у 2020 годзе праўладныя журналісты распачалі кампанію ачарнення Геніюш. Напярэдадні ў Зэльве, дзе жыла дзяячка, дэмантавалі ейны помнік, які стаяў на тэрыторыі Свята-Троіцкай царквы. Цяпер ён захоўваецца ў сховішчы святыні. На сувязі паэт і перакладчык Андрэй Хаданович. Добрый вечар. Вітаем вас. Вітаю вас, сябры. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Спадар Андрэю, на ваш погляд, калі б не увага з боку прапаганды і прарасійскіх актывістаў, гэтая імпрэза, вечарына памяці Ларысы Геніюш, яна б магла б адбыцца ў Менску ў сённяшні час? Я думаю, што магла б, і шчыры дзякуй беларусам, якія застаюцца культурнымі, прытомнымі беларусамі ў любых умовах, самых неспрыяльных. Я думаю, мала таго, што гэтая вечарына адбылася. Я думаю, што такія вечарыны адбываюцца толькі ў больш схаваным выглядзе, калі працуе выключна сарафаннае радыё і на якія запрашаюцца правераныя
паважаныя сябры і калегі. А вот тое, што сама асоба Ларысы Евгеньевич, спадарыні Ларысы Антоновны, здольная натхняць, дадаваць сілаў, у цяжкай сітуацыі падтрымліваць, бо яна і сама, як яе шмат разоў называлі, няскораная, незломная, альбо нават глюкоза, бо у найгоршы лагерны час сваімі вершамі, сваёй пазіцыяй падтрымлівала вязняў, вязніц, калегаў па нешчасці беларусаў, беларусак, украінцаў, украінак і натхняла людзей навокал сябе. Гэта было ўзняволенне, гэта было ў Зэльве за савецкімі часамі пад калпаком КДБ, дзе яе дом зрабіўся цэнтрам прыцягнення сапраўднай свядомай беларускай інтэлігенцыі. І выправа да Ларысы Евгеньевич была як паломніцтва, як далучэнне да высокіх правільных беларускіх справаў. Канешне, такая постаць вораг для сённяшняй не беларускай, не дэмакратычнай, ну і, канешне, пра расійскай улады. Расійскі свет імкнецца знішчыць іншую культуру. Ён вядзе вайну з Украіною, так і іншымі больш падступнымі, больш гібриднымі спосабамі з беларусамі і Беларусю праз знішчэнне беларускай культуры. Я думаю, што б спадарня Ларыса Евгеньевич, калі б дажыла да нашых часоў, не здзівілася б вось такой адменай гэтай імпрэзы. Я толькі так і дадам, вось спадар Андрэй кажа, што падтрымлівала, так, была такім светачам у тыя таталітарныя савецкія часы, так, але і сёння я ведаю, што многія трымаюцца, асабліва тых, хто застаецца ўнутры Беларусі, трымаюцца маральна вось менавіта дзякуючы яе паэзіі, дзякуючы яе кніг. Да, коли ласка, Виталий. Я думаю, что Лариса Евгеньевич сама отказала филигранными, выбитными вершами, як умела у максимально вострой афористичной форме. Спадар Андрэй, чуеце, я на сувязі? Так, конечно. І мы нават уже пачалі чакаць, што вы нават прадэкламуеце нешта з яе. Што і збіраўся рабіць, павісла пауза, я думаю, што я... Выбачайце, калі ласка, сумневаю. Колькі дум маіх не раскулачвалі, надсмяротна, трывожны час, не назвала я мамай мачыхі і душы. Не здала у калгас. Я думаю, што гэта сёння і пра сённяшніх сапраўдных беларусаў, якія робяць сваё у межах магчыма. Альбо сёння на пласе родная мова. Вырваць жывую належыць з агню. Слова «кахаю» – слабае слово. Мужнае слово «абараню». Конечно, такие словы дзейнічаюць як зброя. А хочаце, калегі, я прачытаю верш, які для мяне ёсць вось проста чыстай псіхалагічнай тэрапіі. Ён фармальна не пра беларусаў, фармальна б сказалі настаўнікі ў школе пра беларускую прыроду, пра зуброў, але кожны радочак працуе пераносным сэнсам, натхняе і дапамагае жыць, мне здаецца. В этом сэнсе Ларыса Евгеньевич, конечно, паэтка на любые часы і сітуацыі, але асабліва на чорныя часы і складаныя сітуацыі. Зубры непрыгожыя, барадатыя, з нетраў пушч ідуць зубры. На плячох вехі, грывы кудлатыя, і цяжкі нясуць гарбы, то палягуць, то зноў падымуцца, растрывожыўшы трэскам глуш, ногі моцныя аж пружыняцца пад цяжарам магутных туш. Сваёй пушчаю крочаць стройныя, цёмна-бурыя, як дымы, неабласканыя, неасвоеныя,
першабытнае, так як мы, без хлусні, без лісінага нораву, у цеснай дружбе, свая сям'я, вытрывалыя, непакорныя. Да такіх належыць зямля. Усе прыходзілі, усе іх нішчылі, ад чужынца добра не пачуць, а яны іх грамадою нязлічанай страпянуцца і зноў жывуць. Адна пушча зямля ім маткаю, мора жытняе, без граніц. Мы адною жывём чаляткаю, з адных сілу бярем крыніц. Усё гляджу на сям'ю зубрынную, з вадапою ў гушчар брыдуць, і здаецца цяжкой хвіліною будзем жыць, бо яны жывуць. Калі пушча цвіце пралескамі, плешча сонца ясною з гары. Беларускія, белавескія, з новай сілай равуць зубры. Спадар Андрею, ось у сувязі з гэтым пытання шмат цяпер не толькі сучаснай беларускай літаратуры пад забаронай, але і літаратуры класічнай, Дунін Марцінкевіч, Васіль Быкаў, Янка Купала, хто ты гэткі. Ці ад гэтых забаронаў беларуская літаратура нешта губляе, ці наадварот, на ваш погляд, набывае нейкі іншы сэнс, іншае значэнне? І ўплыў. І так і не. Часам здаецца, што такое месца ў экстрэмісцкім спісе Лідія Арабей, Наталья Арсеньева, Ларыса Геніюш, вайна з мёртвымі, даўно як бы адышоўшымі класікамі. Можа, некаторыя тэксты забыліся б, але такім вось нееглым змаганнем наноў актуальнымі гэтыя тэксты і гэтыя постаці робяцца. Забаронены плод, не стамляюся паўтараць, ён салодкі. Але з іншага боку, канешне, у шараговаму чалавеку непадрыхтаванаму гэта сцірае, знішчае нейкія магчымасці далучэння да беларускай культуры. Таму, як учора, як пазаўчора, як паўстагоддзя таму, так сёння з падвойнай сілай беларуская літаратура патрабуе сталкераў, кантрабандыстаў, якія праз межы і кардоны праводзяць, далучаюць, зацікаўліваюць людзей, якія інакш бы не пачулі пра культуру. Негледзячы ні на якія забароны жыве беларуская літаратура, Андрей Хаданович, паэт і перакладчык, быў нашым гостем. А у мяне, калегі, якраз і з'явілася ў працэсе ідэя, што вось пасля кожнай наступнай такой падобнай забароны культурных важных імпрэзаў унутры Беларусі мы можам вось рабіць такія сустрэчы і альтэрнатыўныя, так, каб все-таки эта справа працягвала жыць. У тым ліку на Белсаце. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. І вам дзякую, жыве вечна. Жыве. У іспанскай Каталоніі працягваюць змагацца з лясным пажарам. Уначы ў правінцыі Тарагона моцны вецер пашырыў агонь больш як на 2000 гектараў. Сёння да 300 пажарных ужо размешчаных у гэтым рэгіёне. Далучыліся вайскоўцы аддзелу незвычайных сітуацыяў. За падзеямі ў Каталоніі глядзім без каментара. Подписывайтесь на наши социальные сетки. А як бяспечна глядзець наш телеканал і чытаць нашу старонку ў нашым адмысловым ролику. Як бяспечна глядзець і чытаць Белсат. Падтрымлівайце нас толькі тады, калі гэта не пагражае вашай бяспецы. Не выкарыстоўвайце сапраўднага імя ў сацыяльных сетках.
Гэта першая перашкода для сілавікоў, каб вас ідэнтыфікаваць. Перад выхадам з дому або паездкаю за мяжу ачысціце тэлефон. Выдаліце палітычныя допісы, каментары і падабайкі. Навучыцеся карыстацца VPN-ам. Гэта дапаможа на выпадак, калі заблакуюць YouTube ці іншыя сервісы. Карыстайцеся бяспечным месенджерам. Выкарыстоўвайце P-Telegram, версію ад кіберпартызанаў з магчымасцю схаванага акаунту і кодам доступу. Больш падрабязна на нашым сайце. Там вы знойдзеце інструкцыі і парады, як заставацца ў бяспецы. Ну што ж, на гэтым у нас усё. У студыі Белсат будзем удзячныя за ўпадабанне і каментары пад нашай трансляцыяй у YouTube. А цяпер прапануем гаспадарству агляд найцікавейшых публікацый ў сацыяльных сетак Белсат онлайн вашай увазе. Беларусы адсвяткавалі купале, папарацветку знайшлі, вянкі сплялі, праз вогнішча паскакалі. А наш калега Віктор Шукіловіч у праграме «Раніца з Белсатам» распавёў цікавую гісторыю пра паходжанне самой назвы свята. Пра этымалогію слова «купаля» даведаецеся на інстаграм-старонцы Белсату, а праграму цалкам глядзіце на YouTube-канале Белсат Лайв. Назва свята купалле тлумачыцца па-рознаму. Часцей за ўсё лічыцца, што яна паходзіць ад праславянскага слова «купець», што значыць «гарэць». Ёсць меркаванне, што яно звязанае з больш старажытным індаеўрапейскім коранем «куп», які абазначае «кіпець», «прагна», «палка», «жадаць». Падобнае значэнне мае і лацінскі дзеяслоў «купіо», ад якога, дарэчы, пайшоў і Купідон са сваімі стрэламі. Таму нашая купалля, як аказваецца, мае повязі і з антычнымі багамі. Ну, ад купаля да штучнага інтэлекту ўжо цяпер з ягонай дапамогай можна намаляваць графічныя выявы, што адпавядаюць фантазіям любога фармату. Гэтак карыстальнікі нейрасеткі згенеравалі відэа беларускай сталіцы, як бы тая выглядала вачыма сямейкі Сімпсанаў. У нашым інстаграме паглядзім відэа і пазнаем родныя мясціны. Думаю, цікава было б таксама даведацца, як выглядае Менск вачыма герояў мультсерыялу «Грыфіны» альбо «Саус Парк». І яшчэ адна тэма. Знакаміты харэограф Садек Ваф разам са сваімі студэнтамі паказаў, як рух можа ператварыцца ў мастацтва. Паглядзець на рэпетыцыю можна ў інстаграме Белсату і проста зараз у нашым эфіры. 1 and 2 and 3 and 4 and 5, 6, 7, 8. 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5 and 6 and 7, 8. 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7, 8. 1. Et 2, et 3, et 4, et 5, et 6, et 7, et 8, et 1, et 2, et 3, et 4, et 5, et 6, et 7, et 8, et 1, 2, 3, 4, 5, et 6, et 7, et 8, et 1, et 2, et 3, et 4, et 5, et 6, et 7, et 8. Просто заварожвае, не можаш адарвацца ад вачэй, як гэта мы робіцца. Як называецца гэтая асоба? Харэограф, дырыжор? Харэограф і дырыжор. А цяпер да нашай рэальнасці. Сергей Ціхановскі на YouTube-канале «Страна для жизни» анансаваў сустрэчы з беларусамі, якія жывуць у США, Канадзе і краінах Еўразвязу. Адбыцца яны мусяць неўзабаве. Зварот былога палітвязня публікуе таксама YouTube-канал «Белсат Шортс». Я сейчас провожу встречи с белорусскими СМИ и блогерами, с оппозицией и структурами гражданского общества, с целью объединения всех белорусских сил для единого удара.
Люди ждут от меня быстрых и результативных действий. И я их сделаю. Но без вашей поддержки это невозможно. Для крушения диктатуры в Беларуси и финансирования конкретных шагов, каждый из которых может оказаться решающим для нашей победы, мне необходима ваша помощь, оборудование и средства. Я всегда говорил, что один человек не может построить страну для жизни. Но только вместе мы сможем это сделать. Ну і глядячи па выніках нашай апытанкі ў чаце трансляцыі, дзе мы пыталіся, як вам прызнанне Украіны і Беларусі не сяброўскай краіны, нагадаю, гэта адбылося літаральна днямі, вынікі сведчаць, што бальшыня нашай аўдыторыі прынамсі змірылася і прыняла просто гэта як факт, бо лічыць, што заслужана такое рашэнне Киева, гэта было варта чакаць. Ну і па 16% толькі лічаць, што это недальнамачны крок Киева, ці гэта ні на што не ўплывае. Ну, прымаем, што зробіш. Такая рэальнасць. З боку Беларусі пашлі войскі. На гэтым у нас усё. Дзякуем за ўвагу. Для вас працавалі і каментары, і за упадабанні, канешне ж, Алесь Залеўскі, Віталь Бабін. Віталь. До новых сустрэч. Пакуль.